Доброй раніцы, сябры! Сёння ўторак, вы на канале Відзік, у мікрафон Рудзі, значыць час для гульнявых навін. Пагнали! Ізноў далёка не AAA кааператыўны хорар, з тым набраў нечаканую папулярнасць. Пасля Lethal Company, што пачала грукатаць у снежні таго года і пару месяцаў утрымлівала ўвагу, дасягнуўшы 250 000 гульцоў онлайн, распрацоўшчыкі Content Warning спрабуюць паўтарыць іх поспех сваім падобным геймплеем і простым візуалам. У гульні геймеры бяруць на сябе ролі своеасаблівых вядучых, якія з дапамогай касмічнага карабля адпраўляюцца на новую планету, дзе ім трэба злавіць на камеру любыя жудасныя моманты. Сама гульня падтрымлівае кааператыў да 4 чалавек, прычым карыстальнікі змогуць кастамізаваць твар свайго вядучага астранаўта. Акрамя таго, у гульцоў будзе магчымасць ладзіць паказы злоўленых на камеру жудасных момантаў на базе. Чым страшней кадры, тым лепш, паколькі поспех павысіць узровень папулярнасці вядучых у сетцы SpookTube, і з дапамогай гэтага змогуць адкрываць свежыя паляпшэнні і там падобнае. Аўтары гульні іранічна каментуюць прыроду асобных блогераў YouTube, якія даследуюць усе жудасныя куткі зямлі ў пошуках зданяў, дэманаў і таму падобных сутнасцяў. Усяго пару дзён таму стваральнікі кааператыўнага хорару кампанія Landfall паведаміла, што было прададзена ўжо больш за 1 мільён копій гульні. Нагадаем, што гаворка ідзе аб продажах платнай версіі Content Warning. Тым часам у першыя суткі пасля рэлізу гульню раздавалі ўсім жадаючым бясплатна, і за гэты час яе паспелі дадаць да сябе ў бібліятэкі больш за 6 мільёнаў гульцоў. Распрацоўшчыкі падзякавалі ўсім, каму спадабалася іх маленькая страшная гульня, і нагадалі, што ўжо працуюць як над праўкай памылак, так і над новым пацешным контентам. У Беларусі гульня даступна за $5, Польшча 37 злотых. Нарэшце была аб'яўлена дата рэліза новай прыгодніцкай гульні ў сусвеце зорных войнаў Star Wars Outlaws. Гульня распавядзе гісторыю рабаўніцы па імені Кей Вэс, якая разам са сваім звярком па мянушцы Нікс збіраецца здзейсніць адно з найбуйнейшых рабаванняў у гісторыі знешняга кальца. Дзеянне гульні разгорнецца паміж падзеямі 5 і 6 эпізодаў зорных войнаў. Праект стварае студыя Massive Entertainment, вядомая па Tom Clancy's The Division і Avatar Frontiers of Pandora. Распрацоўшчыкі апісваюць Outlaws як першы экшн з адкрытым светам у сусвеце зорных войнаў. Крэатыўны дырэктар таксама распавёў аб тым, што яны імкнуліся зрабіць унутрагульнявыя гарады і аванпосты больш шчыльнымі ў плане цікавых актыўнасцяў і месцаў для даследавання. А яшчэ гульцы могуць бавіць час на арбітах мясцовых планет перад тым, як здзейсніць скачок у гіперпрастору. У самім космасе абяцаюць бітвы з піратамі, касмічныя станцыі і не толькі. Што да міні-гульняў, то Game Informer згадвае рытмічную міні-гульню са ўзломам замкоў, для якой галоўная гераіня выкарыстоўвае шпільку. Рэліз гульні адбудзецца 30 жніўня бягучага года на 3 асноўных платформах. На сайце Ubisoft ужо адкрыліся папярэднія заказы па кошце $70 за стандартнае выданне, не самы прыемны цэннік. А ўладальнікі выданняў Gold і Ultimate атрымаюць ранні доступ да гульні з 27 жніўня. Таксама іншыя бонусы, у тым ліку сезонны пропуск, у які ўвойдуць 2 сюжэтныя дапаўненні. Кошт выдання Gold $110, а Ultimate ажно 130. Частка карыстальнікаў палічылі такія кошты вар'яцкімі, невядома, якой якасці будзе неабвешчаны контент для сезоннага пропуску. Некаторыя прыкінулі, што за розніцу ў $40 і $60 можна купіць іншыя паўнацэнныя гульні, а не чакаць DLC. А яшчэ гульцы прыгадалі часы, калі пашыраныя выданні каштавалі максімум $90. Як і іншыя гульні Ubisoft, Outlaws стане даступная з рэлізу ў падпісачным сервісе Ubisoft Plus Premium, плата за які складае $18 у месяц. Сам я чакаю гульню, але кошт, безумоўна, вельмі кусачы. Поспехі серыяла Fallout працягваюць станоўча адбівацца на цікавасці аўдыторыі да гульняў серыі. Нядаўна Fallout 76 паставіла свежы рэкорд пікавага онлайну ў Steam.
Шматкарыстальніцкая гульня ў сусвеце, рэліз якой адбыўся яшчэ ў 2018 годзе, за апошнія 24 гадзіны прыцягнула амаль 40 000 чалавек, пабіўшы папярэдні рэкордны паказчык мая 2020-го, тады ён складаў 33 000 геймераў. Сітуацыі, дарэчы, напэўна, дапамагае тое, што Fallout 76 зараз аддаюць са зніжкай у 80% у Steam. Водгукі ў гульні на дадзены момант у асноўным станоўчыя, хоць на моманце рэліза прыгода сабрала шмат крыткі праз тэхнічныя недахопы і іншыя праблемы. Паказчыкі онлайну працягваюць павялічвацца і ў іншых гульнях серыі. У Fallout 4 пікавы онлайн за апошнія 24 гадзіны, да прыкладу, пераваліў за 83 000 чалавек. Гэта найлепшы паказчык ажно з 2016 года. Шоу аўтараў у сярэднім сабрала станоўчыя ацэнкі аўдыторыі. Таксама ўжо ў асноўным шоу нашага канала «Відзік», што выйшла ў мінулую суботу, можна паслухаць меркаванні вядучых Рудзі і Віталя Аляхновіча наконт серыяла. Запрашаем на прагляд. І да гэтага ўсяго Bethesda аб'явіла, што доўгачаканы Next Gen патч для Fallout 4 выйдзе 25 красавіка. Ён будзе даступны на 3 асноўных платформах бясплатна для ўсіх бягучых уладальнікаў пастапакаліптычнай ролевай гульні. Выдавецтва Ubisoft і студыя Evil Empire, якая адказвала за контентную падтрымку платформера Dead Cells, анансавалі новую гульню ў франшызе Prince of Persia. Інфармацыя інсайдера Тома Хендерсона аказалася дакладнай. Навінка атрымала назву The Rogue Prince of Persia, а яе жанр – гэта экшн-рагалік. Гульня раскажа гісторыю прынца, які спрабуе выратаваць Персію ад уварвання гунаў, што трэпілі пад уплыў цёмнай магіі шаманаў. Гульцоў чакаюць сустрэчы з новымі персанажамі, нелінейны сюжэт і даследаванне маляўнічых абласцей. Унікальнасць праходжання забяспечыць у тым ліку працэдурная генерацыя ўзроўняў. Гульнявы працэс будуецца на плаўным пераходзе ад платформінга да бою. Галоўны герой можа выконваць розныя акрабатычныя прыёмы, у тым ліку класічныя прабежкі па сценах, выкарыстоўваць вялікі арсенал смяротнай зброі і звяртацца па дапамогу да новых медальёнаў. Гульня выйдзе ў ранні доступ на ПК ўжо 14 мая. На дзіва для Ubisoft яна будзе даступна і ў Беларусі, і нават у Steam. Коштаў пакуль няма. Распрацоўка жа першай часткі Prince of Persia The Sands of Time Remake была фактычна перазапушчана з нуля пасля першага паказу. Змены закранулі ўсе ключавыя элементы, у тым ліку графіку, анімацыі, бітвы і гэтак далей. Усё гэта пачалі змяняць для таго, каб вынік выглядаў больш рэалістычна. Прынц зараз маладзей, падцягнуты і атлетычны. Акрамя таго, фірмовай бародкі на твары ў яго таксама ўжо не будзе. Сюжэт на гэты раз больш падрабязна раскрые ўзаемаадносіны паміж прынцам і прынцэсай, хоць пагуляць за апошнюю не атрымаецца. Анонс рэмейку адбыўся ў 2020 годзе, трэйлер якога вы бачыце зараз на экранах. Прычым па рэлізе ролік раскрытыкавалі многія фанаты, а навінка следам трапіла ў вытворчае пекла. У 2022 годзе гульня перайшла ў рукі Ubisoft Montreal, якая цяпер займаецца стварэннем. Дакладнай даты рэлізу ў яе пакуль няма, але хутчэй за ўсё чакаць яшчэ доўга. Студыя Мегакрит анансавала працяг свайго картачнага рагаліка Slay the Spire 2. Тут гульцоў чакаюць новыя героі са сваімі унікальнымі наборамі карт, механікамі і характарамі. У шпілі таксама адбыліся змены, новыя сапернікі, босы, падзеі, скарбы з пакоямі і прадметамі, што стала змяняюць сваё размяшчэнне. Распрацоўшчыкі абяцаюць незлічонае мноства розных стратэгій праходжання і новыя спосабы гульні, пра якія раскажуць у будучыні. Slay the Spire 2 перарабілі з нуля на новым гульнявым рухавіку, дадаўшы сучасныя функцыі, новыя візуальныя эфекты і пашыраныя магчымасці для модаў. Нагадаем, што Мегакриту уваходзіла ў лік актыўных крытыкаў новай палітыкі Unity. Гульня выйдзе ў ранні доступ у Steam, таксама і ў Беларусі ў 2025 годзе. Польская студыя Destructive Creation анансавала сваю новую гульню. Яна называецца 63 Days, 63 дні, і раскажа пра варшаўскае паўстанне 1944 года. Гульцам трэба паспрабаваць вярнуць незалежнасць роднаму гораду, кінуўшы выклік акупантам. Гульня, як і папярэдняя праца студыі Warmongrels, будзе тактычнай стратэгіяй у рэальным часе з ізаметрычным выглядам, які нагадваюць серыю Commandos.
Чакаецца, што ў місіях будзе зроблены упор на скрытнасці, хаця нішто не перашкодзіць прарвацца наперад з дапамогай грубай сілы альбо выкарыстоўваць элементы асяроддзя для нейтралізацыі ворагаў. Акрамя стандартнага аднакарыстальніцкага рэжыму у гульні будзе сеткавы кааператыў, а выйсці яна павінна сёлета на асноўных платформах. Жадаючыя могуць пазнаёміцца з дэма-версіяй, запытаўшы доступ у распрацоўшчыку. Старонка гульні ў Беларусі даступна. У Ready Steady Ship ваша задача перабудоўваць канвейерныя стужкі і забяспечваць выпуск прадукцыі. Да вашых паслуг самыя разныя прылады і дэталі, пагрузчыкі, краны, прылады для залівання пены і гэтак далей. Жыццё ускладняюць вар'яцкія выпрабаванні ад басейнаў з кіслатой да вакууму. Гульня падтрымлівае адзіночны рэжым, але аўтары раяць паклікаць сябра ў кааператыў. Праўда, сумесны рэжым тут строга лакальны, замітаваць онлайн-каоп можна будзе толькі праз Remote Play Together у Steam. Выдавецтва Untold Tales і каманда Yoli Beats Games перадаюць, што пацешны сімулятар завадчаніна Ready Steady Ship убачыць свет 19 красавіка на 3 асноўных платформах і Switch. Старонкі гульні і дэмка даступны і ў Беларусі. Рыбалоўная хорар-адвенчура Дрэдж, натхнённая творчасцю Лаўкрафта і Хемінгуэя, атрымае экранізацыю. Арыгінальная гульня мае высокія адзнакі і прэстыжныя намінацыі, уключаючы Бафта, Небюла і Хьюга. Над паўнаметражнай экранізацыяй Дрэдж працуюць распрацоўшчыкі з Black Salt Games, якія стварылі прыгодніцкі хорар, і прадзюсерская кампанія Story Kitchen. Яна, сярод іншага, валодае правамі на адаптацыю Сіфу і Vampire Survivors. Мяркуючы па афіцыйным логлайне, апавяданне ў фільме будзе прытрымлівацца першакрыніцы. У цэнтры сюжэта хорар-адвенчуры рыбалоў, які даследуе таямнічы архіпелаг, вядомы чуткамі пра анамаліі, што адбываюцца ў яго водах. За карцінай пад Дрэдж пакуль што не замацаваны ні рэжысёр, ні сцэнарыст. Вытворчасць знаходзіцца на ранняй стадыі, таму інфармацыі аб акцёрскім складзе таксама няма. У канцы сакавіка стала вядома, што стваральнікі хорар-адвенчуры ахвяравалі $100 000 новазеландскаму фонду абароны кітоў і дэльфінаў. Каманда зарабіла гэта ў гонар першай гадавіны сваёй гульні. Сама жа Дрэдж у Беларусі недаступна, а ў Польшчы каштуе зараз $112. Відэа пра гульню можна ўбачыць на канале гульнявых аглядаў Рудзі. Дзякуй за ўвагу. Не забывайце націскаць лайки, падабайкі і пісаць каментарыі для падтрымкі контенту і аўтараў. Подписывайтеся на канал Відзік і праглядайце астатнія цікавыя відэаролікі, асноўнае шоу і тэхнавуку. Асаблівая падзяка спонсорам з Patreon і YouTube канала Рудзі. Ваша падтрымка неацэнная, і праз яе вы атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да гульнявых навін на канале Відзік. Усім дзякуй і да новых сустрэч!